Добрий день! Вас вітає Міловіцька середня школа. Вашій увазі пропонується прослухати вірш Надії Карчук «Півень-розбойник». Вірш читає учениця 5 класу Терах Лілія. На подворку баби Нати ходить півень бородатий. Чуб короною горить, хвост на сонце зіхотить. Сам собою гонорливый и не любит полохливых. А коли ўжо карацей, ох, не любіць ён дзяцей. Ромку, хлопчика малого, як заўважыць ля парога, дзюбу ўперад выстаўляе, крылы ўгору падымае і ляціць, што сілы мае. Тут не жартачкі табе, не ўцячэш, дык задзюбе. А суседскага Сашка, як убачыць за стажка, цераз плот пералятае, ды да хаты заганяе. Пазбірае ўсіх курэй, важна ходзіць ля дзвярэй. Пагуляць не выпускае, ды ад радасці спявае.